Шел отряд по берегу, шел издалека, шел под красным знаменем командир полка. Шчорс и шчорсы. На самой справе Н.А. Шчорс да шчорсаў дачынення аніякага не мае. А як было на самой справе, я вам зараз раскажу. Даўным-даўно, калі нашу зямлю ішлі ваяваць крыжакі, сабраў князь Наваградскі сваю дружыну і пайшоў з імі змагацца. Ламаліся мячы, ламаліся коп'і, амаль уся князева дружына загінула. Засталіся ў жывых толькі два воі. Гэтыя два воі узвалілі князя сабе на плечы і панеслі. Не вытрымала сэрца аднаго з вояў, і ён памёр. Тады другі вой узваліў князя сабе на плечы і пайшоў. Шчодра узнагародзіў князь свайго воя, падараваў ён яму цэлае сяленне. А ў сяленні гэтым авечак стрыглі. Авечак стрыглі і часалі шэрсць. Адтуль і назова шэрсць часаць шчорсы. А вось вою свайму за тое, што ён вынес яго на хрыбце, князь даў прозвішча Храптовіч. Памятаеце, у Раймонда Паулуса была такая песня, не мільён алых роз. Кушай кашу, кашалот, кашалотик, кашалот. Не догадываетесь? Позднее догадаетесь, об чым гэта я. Бачыце? Не? І я не. Але вось 200 гадоў назад на гэтым месцы стаяў вялізны такі будынак. Ну, не тое, каб будынкі з Уолл-стрыта, але гэта быў элітны, эксклюзіўны, рэспектабельны, прэзентабельны палац. А вось гэта падвал ад таго самага палаца, у якім і быў прапісаны Яўхім Літавор Храптовіч. Bello vita, signori, signorine, lepi ovra, casa nostra, italiano, pero. Так. Менавіта італьянскія хлопцы пабудавалі гэты шыкоўны палац. А імёны іх у мяне ёсць. Якуб Габріэль, Джузеппе Сако, Карлос Пампані, Вася Іванов... Вася Іванов гэта ў другім спісе. Прабачце, калі ласка. І вось што ўчудзілі гэтыя італьянцы. Яны зрабілі так, што з трэцяга паверха на гасцей глядзелі у шыбы рыбкі. І не тое, што там нейкі там карасікі, плотачкі, а стромга, фарэль, асятры. А па некаторых чутках плаваў такі маленькі кашалот. Па чутках, чуткі, панове. Не хлебам адзіным жыў чалавек, але і салам, кілбасой. Жарт. А вось гэта, дарэчы, не жарт. Гэта вяндлярня паноў Храптовічаў. Яна была пабудавана разам з усімі тут сядзібамі. З гаспадарчых пабудоў тут амаль нічога не засталося. А вось пах ад вяндліны.
Менавіта так было. Калі каваль у гэтай кузні каваў падковы для конікаў графа Храптовіча, якія жылі ў яго канюшнях. Ну что, за мной? А вось гэта ёсць адзін з апошніх нашчадкаў тых сабачак Храптовіча з псярні, якіх ён ласаваў кілбаскай з гэтай вяндлярні. Гэта адзін з нашчадкаў тых конікаў Храптовіча, якія жылі ў гэтай канюшні. Ну, якіх падкоўваў каваль у той кузні. Памятаеце? Чым праславіліся шчорсы на ўвесь свет? Палацам з рыбкамі? Не. Канюшнямі, кузнямі, псарнямі? Не. Шчорсы праславіліся на ўвесь свет вось гэтай бібліятэкай. За гэтымі сценамі знайшлі сваё прыстанішча тысячы рэдкасных фаліянтаў. Кнігі. Агенты ці агенты графа Храптовіча ездзілі па ўсёй Еўропе, везлі кніжкі з Германіі, Францыі, Грэцыі, Італіі, Польшы. Тут ляжыць у мяне спіс. Арыгінал маніфеста Хмельніцка да казакаў, перепіска Хмельніцка з польскімі гетманамі, дзённік польскага пасольства ў Расіі, дзённік Марыны Мнішак, капітал Карла Маркса. Прабачце, гэта іншы спіс. Пачытаць кніжкі з гэтай бібліятэкі з'язджаўся люд з усёй Еўропы. Па чутках з раніцы тут выстрайваліся велічэзныя чэргі. І графы Храптовічы вымушаныя былі увесці правілы выдаваць на рукі не больш за 10 кніг і 4 рукапісы. У гэтай чарзе стаялі такія знакамітыя людзі, як Ян Чачот, Уладзіслаў Сыракомля, Адам Міцкевіч. Нават па чутках тут аднойчы вельмі доўга таміўся сам кароль Аўгуст Панятоўскі. Жаданым госцем графоў Храптовічаў і наведвальнікам іх бібліятэкі быў шаноўны Адам Міцкевіч. Без каментарыяў. У выніку розных войнаў, якія праходзілі праз шчорсы, бібліятэка рабавалася,
вывозілася, палілася. У выніку Беларусь не мае ні аднаго экземпляра з бібліятэкі роду Храптовічаў. Так было, калі тут стаяла альтанка, па вечарах збіраліся госці, пілі каву, слухалі музыку і шоў атряд па берегу, шоў издалека. Ішоў ён, ішоў. І вось ужо апошні вершнік схаваўся за гарызонтам. Відаць, нам пора.